Раённы суботнік аб'яднаў больш за 2000 шклаўчан. Наводзіць парадак на зямлі ўсім разам ужо традыцыя. У гэты дзень жыхары надаюць асаблівую увагу добраўпарадкаванню населеных пунктаў. На календары 26 кастрычніка, а на гадзінніку каля 9 раніцы. Нягледзячы на даволі ранні час, у выхадны дзень у горадзе ўжо працавалі людзі, каб навесці прыгажосць на сваёй малой радзіме. Актыўная праца ішла як у райцэнтры, так і на тэрыторыях сельскіх саветаў. Прадстаўнікі структурных падраздзяленняў райвыканкама, жыллёва-камунальнай службы, медыцыны, устаноў адукацыі, прадпрыемстваў і грамадскіх арганізацый выйшлі на раённы суботнік на карысць роднага горада. Субботники – это традиция, я считаю, всех поколений нашей жизни, нашего города. И они действительно очень нужны для того, чтобы с каждым разом наш город становился чище, уютней. Супольна папрацаваць у гэты дзень дзеля агульнай грамадскай справы не толькі надае гораду прыгожы выгляд, але і злучае коллективы. Хочется, чтобы все люди, которые прошли мимо нашего здания, восхищались этой красотой и нашим прекрасным городом. Это век, наш центр – это тоже часть нашего прекрасного города. Тэрыторыя прафесійнага ліцэя нумар 12 заўжды прыцягвае сваёй чысцінёй, а ў летні перыяд і яркасцю рознакаляровых кветак. Безумоўна, прыкладам для навучэнцаў ліцэя з'яўляюцца іх выкладчыкі. Таму працоўнай раніцай яны разам рабілі ўсё, каб чысціня была паўсюль. Дети, они как губка все впитывают. Вот если работаем мы, здесь мне очень интересно, я люблю с детьми работать. Если работаем мы, значит дети с удовольствием, они же такие шебетуны, они будут рассказывать, они такие общительные, с удовольствием работают, и все будут. Дети делают то, что делаем мы, дети повторяют, конечно же, нас копируют. Вялікую увагу падчас суботніка надалі азеляненню. Работнікі жыллёва-камунальнай службы узброіліся лапатамі, лейкамі і тачкамі. І вельмі хутка больш за 50 дрэў атрымалі новае месца жыхарства. Зараз за іх ростам можна сачыць, праходзячы па вуліцы Ленінскай або завітаўшы на вуліцу энтузіастаў.